Беларускія дранікі ў Турцыі першы міжнародны гастранамічны фестываль прымаў Газіянтэп. Асноўнымі ўдзельнікамі форуму сталі шэф-повары 23 гарадоў пабрацімаў з Еўропы, Азіі і Афрыкі. Кухні розных краін свету, якая была прадстаўлена разнастайная, экзатычная са сваімі асаблівасцямі, прэзентацыя многіх страў нагадвала нават эфектнае шоу. Беларуская каманда дэманстравала некалькі страў, але ж румяныя хрусткія дранікі прыйшліся найбольш даспадобы як прадстаўнікам журы, так і наведвальнікам смачнага фестывалю.